бо громадський контроль може бути вельми широким значенням. Так? Тобто для нас тут важливі кілька аспектів. Да? Що, по-перше, це самі громадяни, да? Непосредственно люди, які там, мають дочинення до держави. Мені все одно, що відбувається. А другий момент – це за чим ми назираємо. Тобто перший фокус усе ж громадський контроль, про який ми кажемо, це рішення діяння державних органів. Тобто в вельми широкому сенсі цього слова, тобто це худший про аспекти, зв'язані з, наприклад, як ведуть себе державні органи при реалізації навіть правового чоловіка в особних галинах. При этом, там, наприклад, за мирними сходами, да, ми назираємо не тільки за супрацовниками міліції, ми назираємо і за удільниками, за організаторами масового мероприємства. І саме невеличке визначення, що громадський контроль – це контроль громадян за рішеннями, які приймає влада. В яким зовсім таким схематичним вигляді кожен з нас може контролювати і глядіти, яким чином держава, наскільки ефективно вона працює за наші гроші і для нас. Да? Тобто це такий абсолютно першісний момент, який варто розуміти, коли ми кажемо про громадський контроль. Так? Ось. Далі я так само хотіла би задати некілька питань вам, я буду навіть виписувати. Як ви думаєте, чому треба назирати? Основний сенс назирання. Это что-то даете, это просто так, час забить? Возможно, будет противовесом тем действиям, которые принимают государственные органы. Тобто превентивний механізм порушення державних органів, так? Ми знаємо, щоб не було порушення, так, коридор. Є ще, може бути, варіанти? Повышение эффективности працы. Ага, повищення ефективності праці. Є ще. Пропанову поліпшення праці. Ага, пропанови полегшить. Є ще. Ще за всього, мабуть, повищення зацікавленості громадян до деяких проблем. Ага. Тобто увага громадян. Угу. Є ще, може що-небудь? Не хвалю, наприклад, справедливість. Справедливість. Тобто це перевірка справедливості прийняття рішення, так? Прийняття рішення. Є ще що-небудь? Добре, ну насамперед це достатково великий спис, і трошки далі ми будемо мірковувати, які основні функції громадського контролю, і тоді от всього лише з функцій ми повернемося, я думаю, до ваших визначень, менавіта мотиваційних, чому треба назирати. А зараз питання, ввогуле, за чим можна назирати, за якими об'єктами, в яких сферах це лепше за все робити, там, може бути найбільш потрібно, як вам подається? Вибори. Демонстрации, пикеты, митинги. Вибори. Масові мероприємства, я так само скажу. Суди. Суди. Є ще. Державні установи. А що менавіта? Тобто саму працю? Ну і так само і працю державних органів. Наприклад, Посвідчення, да? Ага. Добре, я пишу державні органи, да? Но треба розуміти, що назирати громадський контроль за всім державним органом, да, це складано. Тобто, що треба виділяти некую частку. Там можна особливо глядіти, наскільки він сам по собі доступний, відкритий, його можна потрапити, або наскільки він прозристо приймає рішення. Да? Там які особливі аспекти, да? Тоді можна казати про громадський контроль. Є ще, може бути, варіанти? Вот у меня, например, любимая тема – Тамара, внутрішня поки що назирається за місцями зневолення, да, за тюрмами, наприклад. Ну, тюрми і оба любые закриті установи. Тобто закриті установи – це там ізолятори часового утримання, центри порушення правопорушальників, некие психлікарні, ну, тобто некие любые місця, які в обмежованій доступності, і, відповідно, про це можуть бути небезпека людей, які там знаходяться, можуть бути зловживання дочинення до їх. Так? Ну і ще особливий пункт, який так само поки що в Білорусі тяжко життя віці, але в перспективі, там, наприклад, військові частки. Ну, знаешь, назирать можно за чим завгодно, там, і люди вельми часто, там, в Росії зараз модно назирати за супрацовниками ДАІ, або за некими такими
скажем так, представниками державы, чиновниками, где найбольш развита коррупция, да, і словно взаємне назірання становиться неким таким полюванням. А ось як ви думаєте, коли, наприклад, є люди, які ініціативи, які назирають за тим, як там інші люди виконують закони, да, наприклад, як люди паркуються у дворах, да, ось там є які групи, які люблять ходити ліпити налепки на машини, там, не паркуйся як мудак, чи щось таке. Як ви думаєте, це буде громадський контроль, чи не буде громадський контроль? Так. Ну, как бы, да, тут не вельмі просто питання в тим плані, да, коли ми казали, що з рішенням, які приймає влада, да, то само по собі глядеть, яким чином там паркуються люди, это же не глядеть за діяннями влади, так? Бо, по ідеї, нам важно як, да? Ми бачимо, що чоловік не так припаркувався, да? Коли ми телефонуємо в ДАІ, кажемо, що ось тут нехто порушає, він повинен приїхати і це виправити, да? І можна глядеть за діяннями, наскільки вони ефективно реагують на це діяння. Але коли люди самі йдуть, там, наприклад, лепять які наліпки, там, псують машину, да? Це теж хоче самосуд і те, що виходить за межі, не зовсім правомірної діяльності, да? Тому ось про громадський контроль каже мене це в такому аспекті, так? В таких прикладах. Угу. Добре, я хотіла би зараз розповісти, може, кілька прикладів, коли назирання там, може бути найбільш важливо, там, яких недавніх історичних подіях, в яких таких стикових ситуаціях, коли ідея великого взаємодії поміж людьми і поміж супрацовниками поліції, немає ніякої докладної, достовірної, об'єктивної інформації. Люди кажуть, що їх збивали супрацовники поліції кажуть, що їх збивали люди. І хто на самом деле правий, хто винуватий, достатково тяжко розібратися. Так? Коли б там була нека група спеціальних людей, які не асоціювали себе ні з удільниками, ні з поліцейськими, а життєвляли об'єктивно незалежне назирання, то на них було б простіше спосилатися, да? І казати, що ось є люди, не зацікавлені, які ось там назирання і прийшли до якихось висновок. Да? Там в некім сенсі подобні були події і у 2010 році в Білорусі, коли насамрэч там один бок держави стверджає, що це були масові безпорядки, інший бок стверджає, що це не були масові безпорядки, там є некі показання, але ось насамрэч там той групи людей, які метою бо менавіта назирали, не було. І якби ось наша мета поширити назирання на дадений момент, вона якраз зв'язана з максимумами викликами, які нас чекають у цьому році. В листопаді будуть знову президентські вибори, невідомо там, чи буде якесь масове мероприємство велике, але коли буде, то треба достатково велика кількість назиральників, как могли оценить в этой ситуации все, что там отбывается. Это вот такая достаточно великая амбициозная мета на данный момент, то есть поширать список громадских назиральников, да, как была возможность наибольш эффективно это все фиксовать. Вот вельми важно бывает назирание за некими судовыми посещениями, да, потому что люди, мало хто має юридичну едукацію, мало хто ведає, як докладно себе поводити у суді, і судді вельми часто цим користаються. Бо процесуальні норми можуть не виконуватися, але як тільки з'являється некий ШМ у тому судовому помешканні, то часто там діяння співпрацівників суду одразу міняється. Да? Тобто менше агресії, більше процесуальних правил, тому це все поліпшається. І там, хоча не завжди це впливає на становчий виник, але приносить там некий знешній бок, він буде виглядати вже значно симпатичніше. Вот. Ну, это хоча особливість уже тих чи інших держав і їх правових систем. Ми поки що ось виходимо з цього. Так? Далі я би хотіла трошки вам розповісти про самого назиральника і назирання. Да? Тобто порозмовляти про статус назиральника, ввогуле, откуда це взялося, хто може це робити. По-друге, розповісти про принципи назирання. Это такая частка, после которой, там, у Томлику некоторые участники нашего семинара сказали, ой, ведаете, я, напевно, не могу быть назиральником, потому что мне там тяжко принять эти принципы. Да? Это такая вельми важная и складная частка, да, под яку ми завжди людей фактично підписуємо. Да? Що коли ви приймаєте ці принципи, значить ми готові разом назирати. Коли не приймаєте, то, на жаль, не будемо. І третя частка – це непосередньо про функції назирання, да? Тобто які можна виділити функції. Коли почається статусом назиральника, то, безумовно, там в білоруському законодавстві, наприклад, там, ні в Конституції, ні в законах ви не знайдете спосилку на то, що от є такі люди, які назиральники, ходять за всім назирають, їм все можна. Да, такого спеціального статусу юридичного правового нема. Але коли поглядати на міжнародний узровень, то є достатково шмат неких мер, які зв'язані з тим, з нашою можливістю назирати. Да? З одного боку, там, як ви вже казали, є право на отримання інформації. Тому громадський контроль може бути просто формою отримання інформації з одного боку. З іншого боку, є які навіть спеціальні акти, які нам допомагають легалізувати свою назиральну діяльність. Наприклад, в 1998 році була прийнята Декларація правооборонців,
Ёсць зараз ужо кіруючыя прынцыпы па абароне праваабаронцаў, і там шмат надаецца ўвагі там паўнамоцтвам, да, што робіць праваабаронцы, напрыклад. І асобная функцыя іх у тым ліку назіраць за камунікацыяй паміж чалавекай і дзяржавай, на іх нават ускладзеная. Да? Таму ўжо спасылаючы на гэта можна казаць, што там, напрыклад, статус праваабаронца, хто лічыць сябе праваабаронцам, а па міжнародных нормах гэта вельмі шырокі статус, да? То бок чалавек, які раздае дэкларацыі на вуліцах, дэкларацыі правоў чалавека, чалавек, які піша скаргі там, на кепскай мовы ўтрымання, і той будзе праваабаронцам, то бок там слоікі міжнароднага права. Таксама вельмі нам дапамагае в статусе назіральнікаў дакументы, якія былі прыняты ў межах АБСЕ. Да? Што такое АБСЕ, разумееце? Да? То бок это спецыяльнае дзяржаўнае ўтварэнне, якое было стварана ў 1978 годзе пасля падпісання Хельсінскіх актаў, і там вялікую частку займае блок, звязаны з правамі чалавека, да? Там трэці кошык так званы. І ось з хельсінскіх дамоў вынікала, што ёсць людзі, якія могуць назіраць за дзеяннямі ўлады. І больш за тое, вельмі важная функцыя АБСЕ, тым, што там ёсць вельмі добрая група экспертаў, якія складаюць спецыяльныя дакументы, якія аналізуюць, напрыклад, практыку па міжнародным праве. Да? Напрыклад, там, у міжнародным пакце о грамадскіх і палітычных правах ёсць артыкул, які гарантуе свабоду мірных сходаў. Так, гэта проста тэкст. Наколькі ён ажыццяўляецца в жыцці, там можна паглядзець на прыклады там, рашэння камітэта правах чалавека там, альбо аналагічную норму ў практыцы Еўрапейскага суда па правах чалавека. І толькі з гэтай практыкі можна пабачыць насамрэч, што ўключаецца ў гэтае права. І эксперты якраз аналізуюць гэтую практыку і ўводзяць нейкія стандарты, на якія можам спасылацца. І больш за тое, вельмі мне падабаецца ў практыкі АБСЕ тое, што ўсё выдаюць такія тлустыя кніжкі са стандартамі, а потым даюць кніжку паменш, дзе апісваюць, як трэба назіраць за гэтым правам, хто можа быць назіральнікам, як лепш арганізаваць тэхнічнае назіранне. То бок, напрыклад, вот мы будзем сёння размаўляць па судах, ёсць такія кніжкі асобна, і ёсць асобна такія кніжкі па мірных сходах. То бок, это тое, чым мы карыстаемся пры распрацоўцы сваіх назіранняў і тое, на што мы можам легальна спасылацца. Казаць, што вот у межах АБСЕ прадугледжаны такі статус. Там міжнародныя назіральнікі АБСЕ, яны, канечне, маюць там больш спецыфічную форму, у іх ёсць пасведчанні, там яны ў спецыяльных групах і місіях прыязджаюць і назіраюць, але ў той жа час магчымасць звычайных грамадзянаў назіраць за гэтымі рэчамі, яна таксама зафіксавана ў гэтых дакументах, і на якія мы абсолютна легальна спасылаемся. На нацыянальным узроўні часта нават грамадскія аб'яднання в сваіх статутах прапісваюць магчымасць назіраць за тымі ці іншымі правамі. Напрыклад, Беларускі хельсінскі камітэт выходзіць назіраць за мірнымі акцыямі, заўжды мірнымі, за масавымі мерапрыемствамі, толькі з гэтым пасведчаннем ад Беларускага хельсінскага камітэта, таму што іх гэта прывілежна ў статусе, гэта не супярэчыць заканадаўстве, у іх ёсць спецыяльны бланк, такая блакітная корачка, і там лепіць проста здымак, ставіцца пячатка, ёсць імя назіральніка, і гэта нейкае ўжо наданне афіцыйнага легальнага статуса. Таму, напэўна, па статусе назіральнікаў гэта вось такі агульны блок, да? То бок нідзе не прыпісана пэўным тэкстам в плане там напісанага заканадаўства, але ў той жа час там мы робім ўсё, што не забаронена, да? Таму што это прынцып дэмакратычнай дзяржавы рабіць ўсё, што напрост не забаронена. Колькі это напрост не забаронена, кожны з нас мае права гэта ажыццяўляць. Там, канечне, з гэтым часта ўзнікаюць праблемы, да? Все мы ведаем, што дзяржаўныя органы не заўжды ідуць на камунікацыю, не заўжды прадстаўляюць інфармацыю, якая цікавіць. А гэта не значыць, што яе там не трэба прасіць. Як вы думаеце, якім мы тут, в принципе, назіраем? Я вас пакуль памяняю ватман, вы можете просто вслых прыгаварыць свае варыянты, мне будзе цікава. Объективность, беспристрастность. Это прямо як у судоў. Принцип невмешательства. Першы прынцып, ён пра тое, што калі мы за чымсьці назіраем, ёсць два моманты. Па-першае, можам фіксаваць факты. Мы, напрыклад, можам фіксаваць супрацоўнік міліцыі пасадзіў удзельніка акцыі ў машыну. Гэта будзе фіксацыя факта. Калі мы скажем, супрацоўнік міліцыі з незадаволеным выглядам павёў сумнага ўдзельніка і пасадзіў машыну. Тут будзе частка факта, той, што он пасадзіў машыну і павёў, але тое, што хто быў сумны, а хто быў злы, гэта будзе толькі меркаванне. Это тое, што нам падалося, это дастаткова суб'ектыўна. І вось задача нас як назіральнікаў у першую чаргу навучыцца аддзяляць факты ад меркавання. Это не значит, что меркаванне зусім не граюць ролю. Часта з іх можна насамрэч нейкую інфармацыю атрымаць, але ў першую чаргу нас цікавіць менавіта факты. Таму першым такім пунктам гэта будзе аддзяляць факты ад меркавання. Другім пунктам, то, што вы тут уже казалі, гэта будзе насамрэч незалежнасць і палітычная нейтральнасць. Гэта такі дастаткова суровы прынцып, там асабліва заўжды ёсць людзі, якія там прывержцы тых ці іншых, можа быць, палітычных поглядаў.
Адпаведна, калі яны выходзяць назіраць за мірным сходам, яны могуць спецыфічна ставіцца да ўдзельнікаў. Да? Калі, напрыклад, назіралі абсалютна за розным, бо ёсць людзі, якія бачылі нават, што ўдзельнікі нешта парушаюць, але паколькі яны да людзей ставіліся з прыхільнасцю менавіта па ідэйных поглядах, то яны не фіксавалі іх парушэння. Так, это будзе вельмі грубым парушэннем незалежнасці і палітычнай нейтральнасці. Які бы у кого меркаванні там палітычныя не былі, хто бы быў сімпатычны або не сімпатычны, калі вы апрынаеце на сябе камізэльку і бярэце пасведчанне назіральніка, вы павінны это все недзе пакінуць. Асноўная задача гэта менавіта фіксаваць факты аднолькава, да? Неважна, хто гэта робіць, якім чынам і наколькі это нам блізкі чалавек. Да? У меня там любимая гісторыя на гэтую тэму такая, што там па сваёй працы я сутыкаюсь з людзьмі абсалютна розных палітычных рухаў. То бок, да, тых, кого часта рэпрэсуюць, да нас прыходзяць, там ёсць і правы, і левы, і лібералы, хто заўгодна. І вось аднойчы ў 2012 годзе мы назіралі чарнобыльскім шляхам, і тады арганізатары прямо на прэс-канферэнцыі прысвечанай чарнобыльскаму шляху сказалі, што мы не хочам там бачыць каляровыя сцягі, просім прадстаўнікоў ЛГБТ туды не прыходзіць. Прадстаўнікі ЛГБТ не прыйшлі на месца збору, але калі калона ўжо пашла шэсцем, яны выйшлі і далучыліся ўсё ж да калоны, так, за сваімі каляровымі сцягамі, там эфектна выпрыгнулі з аркі, як гэта апісвалі некаторых СМІ. І вось яны ідуць разам за ўсімі, і прымер адбываецца такая сцэна. Супрацоўнік міліцыі падыходзіць да маладафронтаўцаў і кажа: вы тут не хацелі, а тут этыя прыйшлі. Ну там і шэраг нецэнзурнай лексікі ў тым ліку. І што робяць там молодые ребята? Яны там апранаюць банданкі, кепашкі, там думаюць, што іх не пазнаюць такім чынам, прыходзяць в канец калоны і там пачынаюць дастковую групу адбіраць у прадстаўнікоў ЛГБТ сцягі. Ну, то бок, іх мэта была хутчэй адабраць сцягі, але для гэтага, зразумела, ім трэба там адпіхнуць іх, кагосьці паваліць, з кімсьці яшчэ штосьці, то бок гэта была вельмі непрыемная сцэна. І, канешне, мы вымушаны былі ў сваёй справаздачы азначыць, што былі факты агрэсіўных паводзінаў адных удзельнікаў у дачыненні да іншых. То бок, нельга было назваць это контрдэманстрацыя. Пры ўсё да людзей з прадстаўнікоў ЛГБТ, яны далучыліся ідэйна таксама там у сувязі з чарнобыльскімі падзеямі. Але пры гэтым атрымаецца адна частка удзельнікаў агрэсіўна паставілася да іншай часткі удзельнікаў, мы гэта зафіксавалі. Так вось маладафронтаўцы у нас пакрыўдзіліся і паўгады да нас не прыходзілі в знак пратэстаў. Так? Это вось пра тое, што наколькі важна там нейкая незалежнасць і палітычная нейтральнасць і там фіксаваць гэта аднолькава. Вось на гэтым месцы, правда, у нас бываюць людзі, якія стаюць і кажуць: ой, ведаеце, я, напэўна, не смагу быць назіральнікам. Да? Потому что для кагосьці насамрэч вельмі важна, і гэта права кожнага чалавека мець сваё меркаванне. Наступны прынцып, который ўжо апушчылі, гэта пра немяшанне. Каб назіраць, але заўжды на бяспечнай адлегласці, што мы часта паўтараем. Ну, гэта бывае вельмі складана ў нейкіх акцыях, там, напрыклад, у гэтым годзе якраз было ў Польшы на 11 лістапада, і там дастаткова эфектна праходзяць гэтыя шэсці, там часта бываюць маршы нацыяналістаў, і яны заўжды непрадказальна будуць себе паводзіць. Там заўжды вельмі шмат сутычак з паліцыяй. І ў гэтым годзе там і светлячывы газ быў, і коктейлі Молотава, і каменні лецелі, і ўсё з розных бакоў. І мы ішлі з боку невялічкай вулачкі, але нават там хтосьці кінуў коктейль Молотава з прадстаўнікаў паліцыі, якія былі побач, да? То бок часта вельмі цяжка вызначыць, дзе трэба знаходзіцца, каб і ўсё бачыць, і не патрапіць там нейкім сэнсе пад раздачу. Гэта вельмі важны і вялікі навык назіральніка, які важна выпрацоўваць, да? Нейкую такую актыўную назіранне, то бок можа быць першы раз, калі назіраеце, там лепш знаходзіцца падалі, а потым ужо знаходзіць нейкія такія больш важныя месцы. І больш за тое, мы заўжды звяртаем увагу на тое, што асабістая бяспека назіральніка для нас она значна больш важная, чым вось гэта атрыманне фактаў. Да? То бок, калі нам назіральнік зафіксуе там суперфакты збіцця коктейляў Молотава, каменняў і яшчэ чаго-небудзь, але апыніцца в шпіталі, напэўна, не зусім суразмерна. Да? То бок, лепш усё ж памятаць пра асабістую бяспеку. Наступны прынцып вельмі прынцыповы, ну, але такі, скажем, спецыфічны. Мне падаецца, што вось это толькі нашы калегі з Аконы і мы ўжываем. Да? Ён гучыць вельмі складана, як прававая прынцыповасць. Як вы думаеце, што значыць прававая прынцыповасць? Чтобы глядзець толькі з боку закона і не глядзець ні ніякія іншыя прынцыпы. Якія, напрыклад, прынцыпы? Ну, то есть есть нейкая практика. Ну, напрыклад, калі глядзець на 2010 год, і калі, напрыклад, вось, калі міліцыя робіць меры па закону, але яны выглядаюць жорстка, але яны па закону, то трэба прытрымлівацца таго, што яны зроблены менавіта па закону. А мы адразу даем адзнакі самі. Ці это адбываецца ўжо потым на нейкай стадыі. Да? То бок, глядзіце, наша задача як назіральнікаў зафіксаваць, да? То бок, нават там, што бывае, што вельмі, калі важны сутычкі, вельмі часта разбрацца, хто правы, хто вінаваты. Да?
То бок вось тут вельмі складана адразу, калі там менты козлы яны палезлі, але потым назіральнікі пачалі першы кідацца, да? То бок нельга адразу даваць хуткі высновы. У нас там ёсць адно абавязкова правіла для назіральнікаў, яны не даюць каментары для СМІ пра вот агульны малюнак назірання. Так, калі яны сталі сведкай канкрэтнага факта, распавесці пра гэты факт там яны могуць, але в цэлым заўжды кажуць, там у нас будзе выніковая справаздача там увечары, там чакайце яе. І там ёсць такое правіла. То есть правая прынцыповасць гэта пра тое, што першую чаргу назіраючы мы сходзім з прынцыпа права. Да, права это не просто закон о масавым мерапрыемстве Рэспублікі Беларусь, там якому мы пераследуем, а права в сэнсе такого высокого стального рэгулятара і некай прыкметы справядлівасці ў грамадстве. Да, то бок для мяне вось гэтыя міжнародныя стандарты па свабодзе мірных сходаў гэта некая прыкмета справядлівасці. Да? Гэта вот прыклады, калі чалавек можа выказаць сваё меркаванне і калі не можа, якія ёсць абмежаванні. Да? І там он амаль заўжды можа і за рэдкім выключэннем не можа. І якраз правая прынцыповасць у тым, што мы вот менавіта служым з гэтым праву. Да? Это мы не абіраем ніякіх гвалтоўных метадаў, напрыклад, да? Там што это ўжо суперечыць праву, там што это кепскі метад. Да? Мы не абіраем метады шантажу, там, мы не абіраем там, метад змаўчання пра штосьці, каб атрымаць штосьці. Да? То бок няма вось такого хуслівага некага падыходу. Да? Калі мы бачым факты, мы сыходзім з нейкіх прынцыпаў права і мы гэта ўсё фіксуем. Да? Это у ліку пра адмову і дыскрымінацыйных падыходаў і пра адмову ад гвалтоўных метадаў. Да? Гэта пра такія пункты. І апошняе, гэта хутчэй такое, пра агульныя правілы. То бок ён найбольш важны, напэўна, калі мы назіраем за судамі. Да? Ён хочаце карэктныя паводзіны. Да? Это маецца на ўвазе, што калі мы наўпрост сутыкаемся з дзяржаўным органам, мы не пачынаем з таго, што яны там штосьці не так робяць. Да? То бок усё ж такі там правілы ветлівасці ніхто не адмяняў. Да? І калі мы прыходзім в суд, кладзем ногі на лаву, там і патрабуем, каб суддзя там нас не выганяў, зразумела, это будзе не вельмі эфектыўна. Да? То хутчэй за ўсё суддзя сам ж мае права і будзе выганяць. Таму вось гэтыя карэктныя паводзіны і заўжды памятаць, што назіральнікі яны прадстаўляюць не толькі сябе, яны прадстаўляюць дастаткова вялікую каманду. Да, то бок, калі адзін назіральнік прыйшоў у суд па скандале, а потым сышоў, а наступны дзень прыйшоў другі назіральнік, то яго могуць не пусціць і сказаць, вы все такія назіральнікі, скандаліце, толькі не даеце там працэс праводзіць. Да? Таму гэты прынцып карэктных паводзінаў гэта такого серыя агульнага выхавання. Я думаю, што не менш значны і на мірных сходах гэта крытэрый. Так, не, безумоўна. На мірных сходах увогуле, скажем так, у нас есть правила, там, могу трошки наперед зайсці пра тое, што там мы ўвогуле спрабуем, звычайна назіральнікі, яны нават не камунікуюць ні з арганізатарамі, ні з працоўнікамі міліцыі. Для этого спецыяльна там вызначаны 2 чалавекі, і толькі яны будуць наладжваць эту камунікацыю. Все астатнія просто ходзяць і фіксуюць факты, да? Тому гэта з такого прынцыпе. Конечно, там падыходзяць да арганізатараў і апрашаць іх, альбо з працоўнікаў паліцыі, конечно, это дакладна супярэчыць гэтаму спісу прынцыпаў, да? Таму што ён такі дастаткова прыросны, так? Вось. Ну і зноў жа да назірання мы дапускаем тых людзей, якія там гатовы падпісацца пад гэты прынцып. Так што, калі што не гатовы, можна адразу пра гэта казаць. Наступная частка, которая абяцала, гэта функцыя назірання. Функцый назірання насамрэч 5. Да? То бок яны трошки пророзные. Ранее мы писали их про 3, зараз мы пишем их 5. Да? Это с развитием, так сказать. Первая функция назирания – это функция присутности. Как вы думаете, чему это важно? Просто присутнічаць. Ну, калі ты присутнічаеш, то ўлада разумее, калі за ёй назіраюць, то яна паводзіць сябе адпаведна. То больш карэктна, да? Про гэта мы трошки казалі. То насамрэч функцыя прысутнасці, она вельмі важная. І на практыцы я бачыла дастаткова шмат прыкладаў. Мы ў свой час назіральнікаў пробна вадзілі, то бок у нас асноўны аспект, калі ўбачылі анкеты, мы першую чаргу назіраем за нейкімі найбольш гучнымі адміністратыўнымі справамі. Напрыклад, калі затрымалі актывістаў, там ці кагосьці за мірны сход, там кого заўгодна, то першую чаргу мы ходзім назіраем, тому што пра гэты выпадак мы там чуем пра СМІ ці яшчэ аднекуль. А вось для вучэбных мэтаў мы некалькі разоў хадзілі на звычайныя адміністратыўныя працэсы. Да? То бок прывозяць групу людзей, которых учора там за хуліганства затрымалі, іх там па чарзе ўводзяць суд, там цяжка прорвацца нават в зале, то бок это асобная гісторыя. І суддзя, который, ён пры нас разглядаў такім чынам нават, што завозілі чалавека, там па працэдуры як, суддзя павінен прадставіцца, сказаць, што вось, па якой справе, загучыць яму пратакол, спытаць яго меркаванне. Там вельмі вялікі спіс працэсуальных правілаў, да, патлумачыць правыя абавязкі. Вось проста ўсё. А выглядала гэта так, што чалавека заводзіць, і суддзя кажа, распавядайце.
Ну, що каже, ось, вчора випив, там, поскандалили, там, альбо нічого не пам'ятає, суддя йому дадуть зашити протокол і нагадує, що вчора відбувалося. Так? І от при нас, одночі так суддя, ну саме ж так ось і було, і суддя у некий момент вирішив зграти такого доброго дяденька. Він же бачив, що сидять некие назиральники. Но ж нічим визначалося добрий дяденька, в тим, що він там была одна справа, коли коротко, затримали двух молодых людей. Один, на самом деле, признался, что он там посперечались с администраторой бильярда, она стверджала, что они взломали нечто, она стверджала, что не взломали. Каже, могла проскочить нецензурная лексика. Ну, в принципе, это была такая, что администраторша просто на них викликала співробітників міліції, тому що відмовлялися платити гроші там, за зламані витоки. А другие его сябры, Оголь стоял там за несколько метров и в диалогу не удельничал. А забрали их ободвух, да, и ободвух написали, что он лается матом. И вот судья в процессе, коли в этой версии почувся, и он, ну, вырежил выгляд, что там он добрый дяденька, и в дочернее вот сябра, и он спинил справу за малозначностью, так? Але при этом это выглядит так, что там всем людям дают подписку, скажут, подпишите там, да, люди не читаючи подписывают. А там паперка про то, что они признают свою вину. Про те, що вони згодні на скорочену процедуру. І тільки в цьому випадку суддя, там, коли є признання вини, суддя має право спинити справу за малозначністю. Да? Що, как бы, признає, що він що зробив, но, мол, не дотягує до адміністративного правопорушення. А чоловік вину не признавав, стояв за кілька метрів, але чомусь справу закрили за малозначністю. Да? Це вот такий момент, що знешне виглядає як, хто не ведає юридичних особливостей, що чоловіка оправдали. Хотя, по суті, насамперед ні, да? Тобто там є принципова розність, тому що на суди не вміють оправдувати. І от там розуміння ніяких принципів. Ну, я підозрюю, що, максимум, там, більшість людей отримали штрафи, от було дві справи спинені, і тільки одну женщину посадили на 5 суток. Да, максимум, коли б не було присутних, там всіх затриманих посадили там, на 10-15 суток. Є спеціальні вот, анкети, по которых ми там конкретно по пунктах означаємо, за чим ми назираємо. І от ми це все аналізуємо і приводимо на ніяких основах. От вся ось ця діяльність, це є моніторинг цілком. Третья функция, она такая зорочкой складаная, которую, вот, на жаль, у нас пока никто не выконывал, але мы сподеемся, что рано типа возможно выконывать, это функция медиации. Что такое медиация? Да, вот медиация это самые же посредники. Чистый громадский контроль это все медиация. Для медиатора требує набор специальных ведов и навыков, да, то бок, например, добрую психологию, конфликтологию, как умеете это все добро называть. Тобто это высокий уровень підготовки, до якого мы спробуємо вмкнуться. Значит, четвертая функция – это менять практику. Тобто максимум пришли по назиранию, ну в идеале, да? В вынику назирания мы писали назирание и дали рекомендацию некому материальному органу, там, кандидатка там. Кожен раз ми пишемо з працівником ДАІ, да? Як працівники ДАІ не спиняли, наприклад, удільників 6 там, демонстрації на світлофорах, а давали максимум з цим 7 пройти, да? Що було б логічно, а спиняли замість этого машини. А Лену все равно там спиняють всех на червоному світлі, і за это как бы по домові не буде гроші отримувати. Так ось приміняти практику, це така там, для нас вельми важна функція назирання. І опошнє буде непосередньо вчити громадські діяння. Есть разные тактики громадских деяний, да, то бок они могут быть, например, информационные. Просто у вынику назирания огучивать в источном назирании башни, это уже есть информационное. Расповедать, что это там не отправляем международным стандартам, это уже некая светницкая функция. Так? Плюс она может быть правовая, когда мы там у вынику некого незаконного факта пишем кудись скаргу. Так? То бок это может быть абсолютно все, что угодно. І само назирання може бути використано просто як такої бази для збору інформації, але ось цей блок, тобто насамперед нечто змінити становче і серйозне, це буде частка громадських дій, да, на що ми будемо просто опиратися. Ось, може бути, є які питання у вас? Що-нибудь докладні? Не погодіться, що мені може бути додати. Добре, дякую. Тоді ось основну частку зв'язану з громадським контролем ми, в принципі, розглядали. Я зараз хотела бы перейти больше до частки непосредственно связанной с судами и с мирными сходами. И тут уже будет таких, может, меньше пунктов. И трошки порозмовляємо про практику. Да? Тобто не хочу там цілком, як ми довго розбирали анкети, документи, тобто для цього можемо спеціальні інструктажі провести. Зараз я хотіла би трошки розповісти про некую ідею, зв'язану там, чому ми назираємо за судами і за чим ми навіть назираємо. Да? Суди.
Тобто достаткова серйозна установа, да? Одна там з галіни влади, яка повинна ажыццяўляць справядлівасць там паміж людзьмі, і таму гістарычна вона завжди була вельмі важная. Так? Але калі мы кажам пра суды, за чым можна назіраць увогуле у судах, за судамі? За гласность процесса. Ну, же открытые заседания. Ну так. За выполнение правовых норм. Ага, правовых норм, так. Ну, когда это вельмі агульна, да? Да, правовые процессуальные какие законы, да? Просто глядите, по международному праве меньше это там, может быть, там, в национальном законодательстве, есть там распределенный поняток, это справедливый суд, да? Справедливый суд гэта не просто там, як кожному чалавеку падавала справядлівасць, она ніколі не будзе. А справедливый суд мае пэўны спіс прыкметаў, да? Справедливый суд это калі любы чалавек можа прийти падаць заяву, напрыклад, там іск альбо пачаць суд, да? Калі на любы працэс можна патрапіць там за выключэннем нейкага спіса абмежаваных. Калі суды зрочна абсталяваны, калі в іх можа там праехаць нават чалавек на вазку і лёгка знайсці інфармацыю, она не будзе там пад 100 людзей небудзь вісець, да? Нейкі вось такі набор тайных правілаў. Плюс калі мы прыходзім на працэс, там суддя не хаміцца, все робіць пагоннай працэдуры, там тлумачыць правы абавязкі, дае магчымасць на абаронцу, дае магчымасць абараняць сябе, там аднолькава ставіцца таго ці іншага боку, да? То бок ёсць вялікі спіс, за чым можна назіраць, там па прэзумпцыі невінаватасці, там і ўсё што заўгодна. І гэта вельмі вялікі пласт, да? Зразумела, што за ўсім адразу назіраць цяжка, да? І калі комплексна назіраюць за нейкім нават палітычна матываваным працэсам для того, каб зафіксаваць, то бок адразу вызначаюцца нейкія пункты, да? Там важна іншае, там важна, там, чым канкрэтна абвінавачваюць, наколькі гэта даказана, наколькі прапарцыйна, там, і наколькі гэта матывавана непасрэдна злачынствам альбо і нейкі іншы матыў, да? То бок гэта такі складаны комплекс. Калі казаць асобна самі суды, да, вот, за чым назіраць, то на практыцы найбольш распаўсюджана это якраз даступнасць судоў, візуальна хаця б, да, наколькі яго можна зайсці. Там, напрыклад, там офіс прав людзей з інваліднасцю перыядычна робіць проста такія замеры, там, наколькі знешні будынак адпавядае. Да? Тому гэта вельмі важная прыкмета даступнасці, наколькі слепы чалавек можа зайсці. Ёсць проста вельмі шмат прыкметаў, да якіх мы, на жаль, толькі імкнемся, да? І не все нават там будынкі адпавядаюць па судах. Потым, безумоўна, гэта адкрытасць і публічнасць. Да? Вось адна з анкетаў, якія рассылалі, яна якраз прысвечана маніторынгу адкрытасці. Да? То бок там вельмі важна, наколькі даступна можна зайсці, і наколькі лёгка можна патрапіць на працэс, і плюс гэты працэс зафіксаваць. Да? То бок там, напрыклад, весці гуказапіс яго. Таксама вельмі важна, ну, вот, ёсць пункт незалежнасць і бесстароннасць, гэта, конечно, уже вельмі складана, да? То бок даказаць, што суд перавагу аддаваў аднаму боку, а іншага ігнараваў. Да? Ну, как бы, нейкіх прыкметах гэта бачна. Калі, напрыклад, суд дапытвае сведак толькі з боку абвінавачання, але ігнаруе там выклік сведак з боку абароны, то відавочна, што яго схільнасць з аднаго боку. Альбо не верыць паказанням іншых, і прынцыпова не верыць паказанням іншага боку, і прычым не абгрунтоўвае гэта нейкай нармалёвай форме. Да? Гэта такі вельмі складана ўжо частка. Плюс вось гэта магчымасць спаборнасці, да? Наколькі адзін бок можа актыўна ўдзельнічаць, і іншы бок можа актыўна адказваць. Ну і там важным пунктам заўжды з'яўляецца рэалізацыя права на абарону, да? Тому што кожнаму чалавеку ёсць права там на юрыдычную абарону, прадстаўніцтва, і там юрыдычная сфера дастаткова складаная, і людзі без спецыяльнай падрыхтоўкі не могуць сябе эфектыўна там абараняць. Вось. Но я бы хацела, напэўна, распавесці пра нашы маніторынгі і нейкую агульную інфармацыю, якраз звязаную там з адкрытасцю і даступнасцю, так, в першую чаргу. Увогуле пра суды. Вось, калі вы вырашылі пайсці на судовы працэс, паглядзець проста так, да? Першае, што вам трэба зрабіць? Расійскае разрешение судьи. Ну это уже мы далёка зайшлі, да? Вот калі з самого першого пачатку, да? Нам трэба знайсці там, дзе знаходзяцца суды, напрыклад. Вот у Менску дастаткова шмат судоў, да? Ёсць там 9 раёнах і 9 раённых судоў, трое з них знаходзяцца ў адным будынку в Доме правасуддзя, на Семашкі, там адразу 3 раёны, да? Кастрычніцкі, Ленінскі і Партызанскі. Все астатнія суды там недзе расположены ў горадзе. Плюс там тэрыторыя Менска, ёсць Менскі гарадскі суд, Менскі абласны, Верхоўны суд, Менскі гарадскі, то бок пры жаданні можна куды-небудзь зайсці, паглядзець, што там і як адбываецца, да? Бо з Верхоўным судом цяжэй, таму што яны мала разглядаюць па першай інстанцыі, альбо па другой публічныя, а наглядная інстанцыя, напрыклад, яна ўжо не публічная. А в астатнім мы пераважна арыентуемся на раённыя суды, і яшчэ ёсць суд Менскага раёну. І вельмі важна, што у будынкі суду часта не так проста патрапіць, да? Вот хто з вас був в суді хоць раз? Ну, міліції паспорт. Вот, два чоловіки, ось бачите, треба ведаць асаблівасці, да? Ёсць там некалькі пунктаў, якія звязаны з тым, каб патрапіць у суд.
Па-перше, вельмі розная практика в розных судах. В адны суды можна зайсці просто ногой дзверы адчыніць і прайсці куды трэба. Да? Напрыклад, в доме правасуддзя там стаіць для выгляду супрацоўнік міліцыі, но это максимум паглядзець, у кого вялікія клункі, там што-небудзь такое. Ёсць суды вельмі суровыя, там, напрыклад, суд Маскоўскага раёна. Да? Каб туды зайсці, там ёсць спецыяльнае акошка, і людзі, які першы раз не ўпэўнена туды заходзяць, іх адразу спыняюць, патрабуюць паказаць пашпарт. Да, бо калі вы прыйшлі ў суд без пашпарта, вас уже могуць не пусціць фармальна. Так? Па-другое, не запытваюць, а куды вы ідзеце, в якасці каго, пакажыце позву. Да, то бок у людзей, у супрацоўнікаў суду ім цяжка уявіць, што ёсць нейкія людзі, якія прыходзяць у суд просто так. Да? Што яны нейкі непрацэсуальны бок, да? Это нейкія ненармальныя людзі, якія просто так прыйшлі в суд, прычым адны, там, без групы падтрымкі, там, ладно, родныя кагосьці удзельнікаў. А калі просто чалавек прыходзіць в суд, это уже як мінімум падазрон. Так? Это вельмі цяжка было патлумачыць суддзям, і там прыходзіцца казаць там на пошту, на прыём, яшчэ кудысьці там. Таму што калі кажаш на адміністратыўны працэс, а на які зараз пайду на стэндзе пагляджу, то яны просто пужаюцца як мінімум. Ёсць яшчэ момант звязаны з тым, што можна прыносіць з сабой в суд і як трэба выглядаць. Ёсць два пункты, якія дастаткова сур'ёзныя. Шмат у якіх судах рэчы нават не даглядаюць, а бывае выбарачны дагляд. Да, вот, напрыклад, той же суд Маскоўскага раёна, у іх ёсць там цэлы комплекс. Да? У іх, па-першае, ёсць металічная рамка, праз которую яны просяць прайсці. Па-другое, у іх ёсць металошукальнік, і вельмі часта яшчэ выходзіць там супрацоўнік міліцыі і даглядае рэчы, і даглядае самого чалавека праходзіць. Да? І да гэтага трэба быць гатовымі. І яшчэ адна рэч, ніводным раённым суду, там в Верховном суде такое ёсць, в астатніх судах этого няма, напрыклад, камер захоўвання. Але пры гэтым Маскоўскі суд, калі знаходзяць пры даглядзе чалавека фотокамеру, да, то яны з ёй забараняюць уваходзіць. Яны проста ёй дзе-небудзь пакінуць. Калі чалавек без машыны, адпаведна, ён не можа нідзе пакінуць і там увогуле прысутнічаць у судзе толькі таму, што у яго з сабой ёсць камера. Да, то бок такое значнае абмежаванне в прысутнасці. Што датычна знешняго выгляда, то вось раней, зараз уже, может быть, яно змянілася, таму што шмат тэхнічных функцый ад Мін'юста перайшло Верховнаму суду, но все равно была такая паснова Мін'юста, якая рэгулявала тое, што людзі, калі прыходзяць в суд, яны павінны быць в поўным выглядзе. Да? Зразумела, чалавек, который прыводзіць судзіць, да яго няма патрабаванняў. Но калі вы просто грамадзянін, які з вуліцы заходзіць в суд, то вы павінны нейкі прыстойна выглядаць, грубо кажучы. Да? Прыстойнасць вымяраецца такім чынам, што, напрыклад, улетку людзям забараняецца заходзіць, напрыклад, в пляжнай вопратцы. Так і гучыць. Да, шорты і сланцы для маладых людзей забаронены. Яшчэ вельмі у меня быў цікавы выпадак, калі адна дзяўчына выпадкова давялась пра суд, прыехала, ёй была дастаткова кароткая спадніца. І от яе на ўваходзе праз кароткую спадніцу не впусцілі, але калі там мы зайшлі ў будынак суду, то пабачылі там сакратарак судовых паседжаннях, такое ощущение, что зусім без спадніцы, то, что в коротких, да, то в параўнанні са спадніцай этой дзяўчыны, у іх яе насамрэч не было. І таму бывае вельмі крыўны падыход, але тым не менш, вось пра гэтыя фармальныя знешнія правілы, на жаль, трэба таксама памятаць. Да? Нейкі, калі мы там сур'ёзна ідзем назіраць, то абавязкова берем пашпарт і сур'ёзна апранаемся, да, без шортаў і сланцаў. Вось гэта некалькі такіх момантаў, які там можа быць магчыма даведацца толькі калі вось практычна з гэтым всім сутыкнуцца. Так? Вось. Зайшлі мы в будынак суду. Што мы далі робім? У кожным судзе ёсць інфармацыйны стэнд. На гэтых інфармацыйных стэндах зараз па абавязку павінна быць проста уйма рознай інфармацыі. Ад прыкладаў, не ведаю, іска на аліменты да дзяржаўных пошлін, там нейкай падрабязнай інфармацыі. Адзін з гэтых 1000 стэндаў гэта будзе стэнд з раскладам працэсаў, які сёння адбываюцца. І там вельмі важна знайсці працэс, які цікавіць, да, то бок там вызначыць адразу суддзю, канкрэтны від працэса. І на стэндах, звычайна, бывае дастаткова розная інфармацыя. Тобто там, як мінімум, бывае суддзя, бывае нумар кабінету суддзі, можа ўжо не быць нумара залі, дзе гэта разглядаецца, а можа быць залем, а могуць разглядацца в кабінеце. Таксама, звычайна, там ідзе, калі это адміністратыўны працэс ці крымінальны, ідзе нумар артыкулу, бывае распісваецца пра што гэта і ў дачыненні да каго. Да? Это такая мінімальная інфармацыя. Ёсць вялікая праблема з пошукам інфармацыі пра адміністратыўныя працэсы. Да? То бок, праблема в тым, што вот суды дзейнічаюць на падставе спецыяльнай інструкцыі па справоцтве, і там напісана, што вся вось гэтая інфармацыя з вечара рыхтуецца, зранку вешаецца спіс справаў, да, на заўтра суддзі. З адміністратыўнымі справамі праблема такая, што іх звычайна прывозяць зранку в суд, і іх адразу там размяркоўваюць па суддзях, і суддзі могуць пачаць судзіць і нават на гэта не вывесіць інфармацыю на стэндзе, што такія працэсы ёсць. Там они спрабавалі цягам аднаго тыдня проста фатаграфаваць стэнды в судах,
і там зауважили, што вельмі мала пішацца пра адміністрацыйныя працэсы, хаця колькасць такіх працэсаў на год, она вельмі вялікая, да? І відавочна было, што проста не все працэсы прапісваюцца. І пры гэтым яны фармальна некаторыя, калі мы пісалі скаргі, што конкрэтнага працэса няма на стендзе, нам старшыні судоў адказваюць, што мы не абавязаны толькі прывезлі, хаця па сутнасці яны абавязаны, так? І мы заўжды кажам пра тое, што эта інфармацыя павінна быць. Тым больш, што зараз там у тым ліку нашых назіранняў, у першую чаргу, прыслужбаў, што павінна быць інфармацыя. Бо вельмі цікавая пастанова пленума, плюс пра тое, што все суды павінны быць галосна адкрытыя, што суды павінны даваць магчымасць усім ахвочым прысутнічаць, мяняць памяшканне і таксама своечасова вывешваць інфармацыю пра все паседжанні. Вельмі важны пункт, які нам асабліва спадабаўся, пра тое, што Верховны суд нарэшце патлумачыў правіла адносна гуказапісу працэсу. Такая норма была в грамадзянскім працэсуальным кодексе, не вельмі дакладна была в крымінальным працэсуальным і зусім не была в адміністратыўным працэсе. І там норма адносна гуказапісу па тлумачэнні Верховного суду зараз звучыць наступным чынам, што гуказапіс – это такая ж фіксацыя працэсу, як і запісваць, напрыклад, ад рукі, і адпаведна на гэта не трэба нават папярэджваць пра гэта суддзю не трэба. То бок не трэба вставаць і казаць высокі суд, я веду запіс, каб вы не крыўдзіліся, і там запісваць, так? Што датычна фота і відэаздымкі, на гэта трэба дазвол старшыні па справе, то бок галоўнага суддзі, які прысутнічае. Адносна гуказапісу гэта можна рабіць без дазволу. Бок адзін з нашых маніторынгаў, ён якраз быў датычны даступнасці і адкрытасці, і там быў асноўны пункт звязаны з ажыццяўленнем гуказапісу. Што рабілі нашы назіраннікі? Яны прыходзілі на працэс, показальна даставалі тэлефон альбо дыктафон, включалі яго і клалі кудысьці на бачнае месца. Глядзелі на рэакцыю суддзі, як суддзі рэагуюць. В палове выпадкаў суддзі ніяк не рэагавалі, нават трошкі меншай, а в большай частцы суддзі як мінімум напружваліся. То бок яны маглі зрабіць заўвагу адразу, што вы робіце. І калі чалавек казаў, я веду аўдыёзапіс, мне гэта можна, суддзя казаў, не, вы павінны былі мне паведаміць, альбо не, вы павінны былі взяць у мяне дазвол. Альбо напрост забаранялі весці нават аўдыёзапіс, у нас былі прыклады, альбо проста выганялі з паседжання, то бок з рознымі абсалютна наступствамі, то бок, на жаль, не все суддзі ведалі пастанову пленума, зато у нас была магчымасць напісаць скаргу і абавязаць старшыню суду давесці ўсім ўсё ж такі пастанову пленума пра тое, што аўдыёзапіс можа адбывацца нават без папярэджання. Мне было асабліва крыўдна, калі некалькі месяцаў таму я прыйшла ў Мінскі гарадскі суд на адзін працэс, і на тэлефон запісвала сам працэс гэты гук, і ўжо калі выходзіла з залі, там былі 3 суддзі, і адна з іх нават намесніца старшыні гарадскога суду, яна сказала, што вось вы ўвогуле запісвалі і нас не папярэдзілі, павінны былі нас атрымаць дазвол. На што я прыйшла і даводзіць пра пастанову пленума, яна сказала, не, вы ўсё роўна павінны былі нам паведаміць, астатнія падхапілі гэта і пацвердзілі. І мяне это так раззлавала, што я проста прыйшла і напісала на іх скаргу, што вось нават намесніца старшыні Мінскага гарадскога суду не ведае тое, што ёсць пастанова пленума, в которой ёсць аўдыёзапіс. І зараз, я думаю, такіх праблемаў ўжо хотя бы в гарадскім судзе не будзе. У нас якраз была вельмі важная місія, цягам ліпеня пахадзілі на 150 працэсаў недзе, і там якраз па гэтых прыкладах фіксавалі, наколькі можна зайсці ў будынак, як знайсці інфармацыю, як можна патрэбіць сам працэс, наколькі можна ажыццяўляць гуказапіс, анкета адна в дадатку прысылала, таксама ёсць у вас в планшетах. Было дастаткова цікавае даследаванне, на жаль, няма пакуль яшчэ выніковага маніторынга, но ён ужо ў хуткім часе павінен з'явіцца. Вельмі цікавыя нормы пра тое, што суды насамрэч не заўжды могуць выконваць гэтай пастанову пленума. Мы паспрабавалі, дадзім рэкамендацыі, праз некаторы час зноў хочам паўтарыць і паглядзець, наколькі іх практыка змяняецца. Но это нормы, пра которые трэба ведаць, калі вы прыходзіце ў працэс. Ёсць яшчэ некалькі такіх складаных момантаў. Напрыклад, як прадстаўляцца суддзям? Калі вы заходзіце на працэс, што можна сказаць, хто вы? Няма статуса грамадскага назіранніка. Нельга сказаць, што я тут грамадскі назіральнік, прыйшоў вас праманіторыць, рэвізор прыехаў такі, суровы, нешта запісвае. Паколькі такого няма, мы звычайна кажам, што мы проста грамадзяне Рэспублікі Беларусь хочам прысутнічаць на працэсе. Такая складаная канструкцыя. Суды гэта ўвогуле не разумеюць. Як гэта звычайны чалавек з вуліцы захацеў прыйсці паглядзець на працэс. Гэта ж ненармальна, што няма чым заняцца ці штосьці глядзець. І тое, што людзей это можа быць насамрэч цікава, паказвае, што няма нейкай нават культура грамадскага контроля, она до конца не прывіта. І няма абсолютна сэнсавання з боку дзяржаўных органаў, што это нармальна, што так і павінна быць, і што нехта можа прыходзіць. І вось нават сам факт гэтай прысутнасці нас, он, мне падаецца, ужо нешта ламае ў галаве нават тых жа суддзяў, і прымушае іх задумацца, што людзі прыходзяць.
При этом бывают проблемы, что когда просто кажут, что я громадянка, они кажут, ні, хто ви такі, пускать не будем. І часто, вот, правда, доводилося казати, що я там, ні, студентка-юристка, і мені от вельми треба на ваш процес. І тільки після цього суд, ну ладно, практику у нас проходить, ладно, вже, да, виглядало як такое, скажем, уступка. При этом у нас есть распрацаваныя прыклады скаргаў, у тым ліку прыклад скаргі на недопуск судовае паседжанне, калі чалавека не пускаюць. Мы пісалі дастаткова шмат такіх скаргаў. Суды часто пишут, что вам никто не замінаў, або там вы там некорректно себя поводили, все что угодно. Да? Признать, что насамрэч нехта не пусціў складана, но мы все равно вот эту практику пашыраем, і якраз мне падаецца, што пасля такого вот набору скаргаў, які дайшоў хутчэй за ўсё до Верховного суду, вось эта постанова пленума і была прынята в 2013 году, потому что у нас такая практика там, мы, там, с 2011-2012 года активно вот писали такие скарги, калі нас кудысьці не пускали. Большая праблема в судах, калі гэта нейкія палітычна матываваныя працэсы, і, напрыклад, актывісты якого-нибудь прывозяць супрацоўнікі міліцыі в штатскай вопратцы ці нават форме, яны могуць просто не пускаць самі в памяшканне. Казалось бы, прычым тут суд, калі яны не пускаюць, а з іншага боку, это ж судовая ўлада, яны павінны забяспечыць там усю эту адкрытасць і галоснасць. І больш за тое, ёсць адзін такі не до конца зразумелы момант, гэта пастанова пленума. Там прописано про то, что суды повинны больше пашыраць практику выездных судовых паседжанняў. Так? Но там это гучыць в тым сэнсе, что каб павышаць нейкую выхаванасць насельніцтва. Да? Значит, что они приехали, мое мнение это было так, они приезжают в какую-нибудь администрацию Ленинского района, широко распаўсюджваюць абвестку, что в гэты час в будынку администрации будет адбывацца такі судовы працэс, приходзьце, глядзіце. Так? На практицы вот я сутыкнула з гэтым як. Аднойчы привезли, там люди проводили пикет по помнику Тарасу Шевченку, их затрымали 5 человек, там нож притримали на Крестина и зранку повинны были привезти в суд. Да? И тут мы приезжаем в суд и разумеем, что судья, который дежурный по административных процессах, у ее выездное паседжанне убрался из центрального района. И что она робит? Она выносит там постанову про то, что будет все ж таки выездное паседжанне и по административных справах. Да? Пока она кажется, где приезжаете в Раус, и я там буду разглядать. Значит, в Раусе мы приезжаем, там я, например, прийшла на другий павер, де в великій актовій залі, де повинен був бути суд, а суддя в цей час розглядала в кабінетику там по кримінально-процесуальних законодавствах про зняття судимості термінове. Ну і ось, потім після цього, коли почали вже судити активістів, всіх, ось, хто змог пролізти на будинок Рауса, їх просто вигнали. І потім не пускали, да? Тобто не пускали ні до книги скарги, ні пропанову, нічого. Тобто самі супрацовники міліції сказали, ми тут головне, ми тут будемо вирішати, кого пускати, а кого ні. Тобто вони видовочно своє повномочство перевисили, але при этом, коли ми прийшли скатитися, там Мінський городський суд сказав, процес був відкритий, тому що не було постанови про закритий процес. Так? А що там робили супрацовники міліції, ми не видимо, скатитися на їх особливо. Коли ми скаржимося супрацовників міліції, прокуратура не хоче розглядати скарги на їх, а свої ж там вище стоячі супрацовники міліції, їх, звичайно, покривають, зрозуміло, що ефективного розслідування нема, да? Тобто бувають проблеми з публічністю. Ну, от зараз я там пишу десятками этой скарги, спробую доказать, что они были неправы. Поглядим, чему это скончится, но это правда есть великая проблема, ось на это такий некорректний поведінок з боку супрацовників міліції, і ось впливати на судову систему, що вона повинна сама забезпечувати некий порядок у себе в помешканні, це, мені подається, важна функція назиральника у тим ліку. Так? Ось, ну, це ось основні, напевно, такі правила і про види моніторингу. Адносно справи про адміністративне правопорушення, там достатково велика об'ємна анкета, можете у себе поглядеть. Она такая, у чимся складана. Насамрэч, одна з самых складаних задач, это коли мы ведаем, что в конкретном суде будет отбываться конкретное судовое паседжанне по административной справе, и человек вас повинен привести в суд, але, зрозуміло, эта информация нема на стенде. Мы ведаем, что человек привозить. И вот яким чином можна знайти інформацію про процес. Як ви думаєте? Запитати секретаря. Секретаря любого? Ну, там же є два типи секретарів. Да? Є секретарі суду, є секретарі судових паседжень у самих судах. Другое. У судових паседжень, ну, наприклад, в суді може бути там от 10 до... Нет, как бы это судья. Ходить по всех и запытывать. Есть просто проблема, что в части судов людей привозят в разголовный уваход. Да? Когда человека завели в разголовный поход, у нас была максимум с ней сидеть коля крыльца и назирать. Да? Есть суды, типа там Московского, например,
куды людзей завозяць просто в дворык. З дворыка чалавека праводзяць там сакрэтнымі калідорамі прямо в залю суду, і чалавека нават на калідоры можна не знайсці, калі прысутнічае там паўсюдна. Плюс будынкі судовыя, яны звычайна дастаткова вялікія. І там шмат калідораў, і дакладную інфармацыю адтуль не знайсці. Да? Бо трэба ведаць саму сістэму такого, да? До конца, як гэта все працуе. Зараз прикріплю. Тут вона не упала і розповіду. Я розповіду спочатку, як це повинно бути у ідеалі. Да? Як справа адміністративно потрапляє в суд, як її розглядають. Значить, спочатку справу повинні принести таку установу, тому в кожному суді є канцелярія. Да, есть особенно канцелярия по административных справах, особенно по громадянских, особенно по криминальным. Да? Часом их объединовывают, часом их отновывают. Такая особенная практика. Да? У количества где-то прекрасная установка называется канцелярия. Того, по ідеї, співпрацівники міліції, коли привозять справи, вони йдуть в канцелярію спочатку. В канцелярії її там реєструють, дають некий номер судовий. Після цього з канцелярії справа йде старшині суду. Да? Коли справа приходить старшині суду, старшиня суду глядить, хто з суддів сьогодні зайнятий, хто працює. І там вельми різна практика. Да? В некоторых судьях есть график дежурств по административных справах, в некоторых судах есть специализация, что некалькі судді розглядають гэтай справи. І он, сходячи з этого, обирає, кому конкретно суддів треба накерувати гэтую справу. Ось вони обрали кому конкретно суддя. Конкретного судді є конкретно секретар судового посідження. І плюс інформація про це, вона ось приходить в канцелярію. Да? І канцелярія повинна ведати, який суддя розглядає. Да? І схема в оригіналі виглядає так. Да? Суддя передає інформацію секретарка, секретарка йде там, на інформаційний стенд і вивішує це все на стенд. Ну, тобто, це ідеальна ситуація, як вона повинна виглядати. Да? На практиці вона виглядає як. Співпрацівники міліції, прям з течками, там, з справами, приходять одразу до старшини суду, відкривають ногою двері і кажуть, у вас тут радость прийшла, да? Давайте суддю. Старшиня суду сливає це все в суді, на стенд нічого не вішається. Суддя бере справу, йде або в кабінеті, або йде в залю і судить чоловіка. Да? Чоловіка можна не знайти, не зауважити. Відповідно, коли ми ведемо, чоловіка повинні привезти і судити. Значить, що ми робимо? Да? Перше, ми йдемо, глядимо стенд. Раптом, да? Раптом чоловіка вже привезли, і там є докладна інформація. Так? Все. Ось, після цієї інформації зі стенда, на стенді нічого нема. Да? Можна зайти, звісно, в канцелярію і спитати, там, типа, у вас така справа. Ну, в канцелярії вони часто вельми морщаться і кажуть, а ви в Боглі хто, ким приходились, і так далі. Але тут ліпше спокійно казати, що от я хочу там бути удільником процесу, мені треба відати. В канцелярії, звичайно, інформації нема. Да? В канцелярії, звичайно, справа приходить уже осуджена по виниках. Достатково ефективний метод йти до старшині суду одразу і казати, що от у вас немає інформації, в якому суді ви розписали. І часто старшиня суду там в прийомної хтось каже про цю інформацію. Коли інформацію не кажете, то при нагоді прийти до старшині суду і казати, видите, в вашому суді бардак. Інформацію не знайти, процесу нема, будь ласка, зробіть щось з цим. Но есть проблема, что справу могли, правда, еще не привезти, да, потому что людей привозят по-розному. Могут привезти 9 страниц, могут 12, могут там аж 13, и ось подловить достатково складано, да, тому ми, звичайно, спробуємо ходити там не один чоловік, там один чоловік, наприклад, просто глядить на вулиці візуально, да, коли це некий суд, де можна зауважити, що підвозять. І візуально бачить чоловіка, іде за ним в процес, просто по коридору, да, це такий самий наповно-ефективний метод. І другий метод – це шукати, ви все ж таки там по всіх цих кабінетах, проводити це бюрократичне пекло, і все ж таки отримується інформацію. Да? Ну, треба розуміти просто, як це приблизно працює. Проблема процесу в тому, що вони часто проводять в кабінетах, де мало місця. Як ви думаєте, це нормальне право обмежування публічності, коли мало місця в залі? Це нормально? Ну, да. Так, на самом деле, это не вельми нормально. По идее, это проблема в суду. Они повинны забезпечить так, щоб усі охочі могли потрапити на процес. І при этом варто їм нагадувати, да? Казати, у вас процес відкритий? Відкритий, дайте можливість поприсутничати. Знайдіть залі, зробіть, що хочете, там, шмат охочих. І приживатися там любим чином. Коли це залю,
то в залі, звичайно, хапає месца, але часто бывае праблема, што насамрэч там блакуюць якія-небудзь супрацоўнікі міліцыі. Да? На іх лепш адразу скардзіцца, хаця да канца каму скардзіцца не зразумела, тому што суд кажа, не наша справа, а там іншыя органы там не заўжды. Я, напрыклад, люблю пісаць в Совет службу внутренней безпеки МУСа, потому что она любит такие справы, им же треба кого-то притягивать до отказности, приходит с карты, все хорошо. Но и достатково тяжко спрацовник милиции нужно инициализовать, потому что она либо без формы, або в оголе без там инфекционных карт, бейджел. Зараз на форме ввели такой маленький значок с спрацовником милиции, и вот тут таким дробненьким литриком написано номер. Да, и как бы его разглядеть достатково складано. Ну, тим не менше, треба з гэтым нешта рабіць. Вот приблизно суды працуюць вот, по такой складанай схеме. Да? Бо калі ведаць гэтыя асаблівасці, я думаю, што справу можна знайсці. Конечно, праблем в судовой сістэме у нас вельмі шмат, і тут трэба не адна судовая рэформа, але ну, па маіх асабістых назіраннях за 5 гадоў, напэўна, назірання, ну, суды хаця б адзіная такая сфера, дзе ёсць нейкія пэўныя змены станоўчыя. Да? То бок сам факт, што ад Мін'юста шмат паноўства прыйшло да Верховнага суду, ужо іх трошкі робіць больш незалежнымі ад выканаўчай улады, хаця телефонное право при этом никто, конечно, не отменял. Еще питание, может быть? Добре, тоді давайте невеличкий блок про масові мероприємства розповіду. Сподіваюся, що ще не вельми стомилися. Про масові мероприємства можна так само довго розповідати. В оголі, да, хотела спитать, что такое свобода сходу, да, что под этим может разуметься. Снова папірки. Як ви розумієте свободу сходу? Это что такое? Свобода публичных собраний. В количестве больше 3 человек. Ага, Чем у нас а сейчас два это не публичные, и не свобода, и не сходу, да? Здесь практики даже один, это уже массово. Это в белорусской практике. Я попросила говориться. В белорусской практике насамрэч, но это у меня наступный пункт называется «Особливости белорусского законодавства». Потому что, например, в России там, на одиночный пикет не треба навіть узгаднять або повідомляють. Да? Какая может быть шкода одиночного пикета? Ну, вышел человек стал, поставил с плакатом. Что от этого там все разбегутся? Ладно, коли плакат матерный, как бы я еще могу зрозуміти реакцію супротивника міліції, а коли ні? Ну, как бы это, вот, на жаль, практика. Да? Так вот. Есть агульная міжнародная норма. Я вот тут специально выписала артикул 21 Міжнародного пакта о гражданских политичных правах. Я тут шмат списалась на міжнародные нормы, просто это назирание уже статус на международном уровне, вот я и списалась. Так вот, там написано, что признается право на мирные сходы. Кропка, да? То было уже ключевое слово «мирное». Да? Что такое мирный сход, як вы это разумеете? Любой сход, який не несе ніяких призывов, ці ніяких дзеянняў, накіраваных на прычыненне нейкага... Разжигание вражды ну, просит. Так, мліку, да? Ну так, то бок тое, што не нясе нейкіх актыўных дзеянняў. Ну да, но это может проявляться по-разному. Люди могут вести и танчить, да, это активное деяние, але это будзе мирное. Ну, да, так. тут основной критерий мирности у тым, что да, нават калі не ведаю людей, па-перше, заявлена мирная мэта мерапрыемства. Арганізатары маюць на ўвазе толькі негвалтоўныя методы, да, насамрэч там не распаливать ворожасць, не закликают никого побить, забить, а там увогуле там выказывать некие адекватные лозунги. Но при этом зразумела, что адекватные лозунги все за выключением некой невеличкой группы, да, якія там за распаливание ворожасці, там змене конституцыйную ладу, нейкіх сепаратыстскіх заклікаў. І пры гэтым важна што, да, калі вот не ведаю, само масавае мерапрыемства мірнае, але пры гэтым ёсць некалькі удзельнікаў, які вырашылі выкарыстаць гвалтоўныя метады, не ведаю, там петарды паўзрываць, да, ці там шашкамі памахаць. От этого сход не перастае быць мірным. Бок важны крытэр мірнасці пры тым, калі арганізатары масавага мерапрыемства маюць на ўвазе мірныя мэты, а все гвалтоўныя дзеянні адбываюцца без іх згоды, без іх ведама, а толькі там на сумленні, скажем, асобных удзельнікаў. І гэта не значыць, што это з'яўляецца прычынай для спынення мірнага сходу. Да? То бок ёсць функцыя супрацоўнікаў міліцыі асобна з гэтай групы людзей, якія ажыццяўляюць агрэсіўныя дзеянні, там, напрыклад, затрымаць і разабрацца з імі, але астатнія маюць права працягу. Так, это то же самое, например, с нашими прикметами массовых беспорядков в Беларуси и в России. Так, или есть некая группа людей, какая-то в непосредственной близкости до полиции или до будинку дому рада, але от этого весь ход приносит массовым беспорядком. Да, то это вот такой подход обогуляння на всех этой практике. То есть по международных нормах мирные сходы, это любые сходы, за выключением яких, коли организаторы, да,
дазваляюць удзельнікам прыходзіць са зброяй. А от калі яе не выкарыстоўваюць, але кажуць прыходзьце сваімі там наганамі яшчэ чым-небудзь, это уже не мірны сход, да? Калі ёсць гвалтоўныя заклікі, гэта уже не мірны сход, а калі ёсць гвалтоўныя дзеянні, гэта уже не мірны сход, да? То бок это такая меншая частка всего. 21. Але зразумела, што это просто нейкая тэорыя, да, мірны сход. І далей ідзе частка, да, што там ёсць правы абсалютныя, ёсць правы неабсалютныя, да? Абсолютное право – это тое право, которое ніколі ніякім вырадзе не может быть абмежавана. Да? Што, напрыклад, які абсалютныя правы вы ведаеце? Што ніколі не может быть абмежавана? Право на жизнь. Ну, право на жыццё, ну, для меня это абсолютное право, для белорусской державы это не абсолютное право. Да? Белорусская держава забивает людей. Как бы это нормально лічыцца. Права на свободу слова? Ну, не. А чаму? Ну, напрыклад, не ведаю. В якой-нибудь краіне вельмі вялікая напружанасць, і в момент можа пачацца гражданская вайна. Ці в такой ситуации можно все казаць, да? Есть пытанне. Но это так, да? Ну да. Кажется, тогда, если смотреть на все страны, все особенности законодательства, никакое человеческое право не будет играть. На самом деле, ну, принамсі лічыцца, принамсі дзяржавы ў свой час, там, пасля Другой светлай вайны даговорились, што ёсць два правы, якія ніколі не варта абмяжоўваць, неважна, што адбываецца, да? Першае право – это свобода от рабства. Что бы ни было, никто не мае права быть в рабстве. И тому, мол, держава активно змагаецца з рабством. Беларусь вельмі любіць казаць, что мы такие крутые, у нас тут с рабством все хорошо, такие мэры, и мы вот прекрасны. То бок, они там правы человека лишь... Ну, на самом деле, згодна, у нас шмат мераў, и прикладу рабства мало, и все хорошо. И другое это право, это свобода от катавання. То бок, лічыцца все, что не здарылася, человека нельга катаваць, да? Нельга да яго бесчалавечна ставіцца, нельга утрымліваць кепскіх умовах, нават калі он там, не ведаю, забіў 100 дзяцей. Да, это некие такие огульные минимальные стандарты, да, про то, что чтоб человек не зарабіў, яким бы он ни был, для яго трэба ставіцца па-чалавечы, тому што чалавечыя годнасці забаронена катаваць, там, чалавечае некае стаўленне да яго. Так? Все астатнія правы, они лічацца неабсалютнымі, да, то бок, якія падвергаюцца абмежаванню. Ну, у меня есть подозрение, что есть яшчэ одно абсолютное право, звязанное с, например, свободой думки. Как бы нам уже звонку нельга забараніць свободно думать, да, что думать внутри. Пакуль што няма нейкіх датчиков спецыяльных, які шыць твои думкі. Ну, прынамсі, можа, есть, но про іх не ведаем, так? Але при этом это не замінае в некоторых державах придумывать веселые законы, типа не думать про Далай-ламу, ці что-нибудь гэта, але по сути ніхто ж не мог залезть в голову и давець, там, думать про Далай-ламу, ці не думать про Большой брат. Вот, да, так, то бок, это такие разные подходы. Але в той же час, как бы, вот конкретно уже ПАРТ, там, Европейская конвенция всеміжнародная, кажуть, что это право так абмежавальне, але оно абмежавальне не тады, калі этого хоче, там, наприклад, держава, да? Оно абмежавальне толькі в нейкіх конкретных выключных выпадках. Да, выпадкі про тое, што, па-першае, гэтыя абмежаванні, яны прадугледжаны в законе. Да, в закон, это не в сенсе, что вот мы написали белорусский закон о массовых мероприятиях, заборонили там собираться там, и значит вот все, да, значит все так хорошо. Закон в сенсе, что это докладно прописана процедура. Всем зразумело, что, например, нельга проводить сходы с гвалтоўнымі заклікамі и гвалтоўнымі дзеяннямі. Да? Гвалтоўна лічыцца то-то, заклікамі и дзеяннямі лічыцца то. Все зразумело, на підставі закона, значит докладная процедура. А другая частка обов'язковая, да, что які необходны в демократичном громадстве. То бок, прыкметы демократычнасць, значит, что людям все можно, а нельга толькі там, калі вельмі уж все сурова і строга, і будуць нейкія сур'ёзныя, вельмі кепскія наступствы, да? І плюс есть мэты, калі можна абмежаваць. Калі это пагражае інтарэсы дзяржаўнай ці грамадскай бяспекі, да, то бок там, не ведаю. Калі маленькая група людзей, супраць якой там вельмі все агрэсіўна ставяцца, там ці можна і выходзіць, выказваць сваё меркаванне. Ну, как бы, я лічу, што можна, але іх павінна добра ахоўваць. Але калі это насамрэч там не ведаю, мажа грамадскай вайны, і яна можа пачацца з мірнага сходу, то, может быть, ёсць сэнс там абмежаваць нейкім чынам. Плюс ёсць ахова здароўя і маральнасці насельніцтва, то бок таксама такі, да, дастаткова не до конца зразумелыя тэрміны, ці абарона правоў і свабода іншых асобаў. Ну вось, напрыклад, у нас аднойчы адного чалавека прыцягнулі да адказнасці за парушэнне мірных сходаў, і калі ён абскарджваў в суде, судья Минского городского суду в своей основе написал, что человек, калі правёў несанкцыянаваны пікет адзіночны, ён парушыў правы іншых грамадзянаў. І ён ім замінаў там праходзіць, калі ён там недзе стаяў. Да, это, конечно, страшное злочинство, за это человека важно было посадить на 15 суток. Да? Вот это вот про пытание, про вот это право свободы іншых асобаў. Ну, это как приклад, но это показывает про то, что, например, белорусские суды, они не умеют працаваць с международным правом. Да? Они за гэтым не разумеюць про что. Да, не разумеюць
разумець, пра што гэта. Бярэцца практыка канкрэтных міжнародных органаў, да? Бярэцца практыка камітэта прав чалавека ААН для Беларусі актуальнага, да? Тому што Беларусь ратыфікавала кодатыўны пратакол і сам пакт. Там любыя нашы суседзі з усіх бакоў, плюс Еўропа, которые выходзяць з Савет Еўропы, у іх ёсць там Еўрапейскі суд прав чалавека. Яны бяруць практыку Еўрапейскага суду прав чалавека па, напрыклад, свабодзе сходаў і глядзяць, чытаюць, як суд трактуе, да? В якіх межах гэта можа абмяжоўвацца, в якіх не. Потым эксперты вводят нейкія стандарты, да? Вот, то есть кіруючыя прынцыпы АБСЕ па свабодзе мірных сходаў. І вось мы как бы заўжды спасылаемся на іх, потому што там такая абагульная добрая практыка. І вот з гэтых кіруючых прынцыпаў ёсць некалькі прынцыпаў, якім чынам павінен выглядаць сход, да? І вот прынцыпы такія, так буду агучваць. Прэзумпцыя на карысць правядзення свабоды сходу. Што это азначае, да? Што сходы па агульным праве яны праводзяцца заўжды. Трэба нейкія вельмі сур'ёзныя абгрунтаваныя меры, чаму яны не праводзяцца, да? Хто-небудзь бачыў калі-небудзь заяўкі на правядзенне масавых мерапрыемстваў у Беларусі, як прыходзяць адмовы, што там пішуць звычайна? Читали, может, где-нибудь бачили, сами подавали. Мы вам не дозволяем проведение массового мероприемства в сувязі там с артикулом 6 закона о массовых мероприемствах. Кропка. Мне не зрозумело, например, чему мне вот порушают, да. Ну что типа это может быть там нету. Это может быть неким место недозволенное, там недозволенный час, либо просто наличие, что это может порушать громадский порядок. То у нас это дастаткова адвольна, і нават там орган не тлумачыць, що ми відмовляємо. А вот павінна быць прэзумпцыя на карысць правядзення сходаў. Он праводзіцца заўжды за выключэннем вельмі сур'ёзных пунктаў. Так? По-другое, абавязак дзяржавы абараняць мірныя сходы. Вельмі часта, вельмі часта просто дзяржаўныя органы яны не могуць зразумець там адного простого момента, да? Што мірныя сходы могуць выходзіць не толькі людзі з нейкім папулярным меркаваннем. Наприклад, в Беларусі популярне міркування, що повинно бути смертне покарання. Так? І то бок, напевно, нормально, коли будуть люди з пікет за заховання смертного покарання. А ось коли виходять люди з непопулярним міркуванням, да? За обміну смертного покарання. Що може возникнути? Да? Може возникнути, наприклад, контрдемонстрація. Вийдуть люди, які за смертне покарання, тут будуть люди, які супроти, може бути ніякі навіть сутички. Так ось, обов'язок держави – оборонити мирні сходи. Значить, чоловік має право виказувати своє, у тому ліку, непопулярне громадське міркування, і держава повинна у гэтым його обороняти, а не замінати йому, або не казати, що у вас, ой, у вас якісь мети не такі, да, як більшість. А наступний пункт – законність. Це значить, що є докладна процедура. Всі ведуть, куди подавати, на підставі чого можуть відмовити, чому можуть відмовити, можливість обскаржити в суді. Великий спис. Пропорцыянальнасць гэта пра тое, што калі, напрыклад, чалавек падае, хтосьці вырашыў правесці вялікую дэманстрацыю з перакрыццём праспекта, да? А яму дзяржава кажа, типа, па праспекце ездзяць людзі, мы типа не можам же іх там абмяжоўваць, да? То павінна ўзважваць, наколькі тут важна арганізацыя мірнага схода і нейкія там правы інтарэсы іншых асобаў, да? То ёсць рашэнне камітэта прав чалавека пра тое, што там дарогі, яны настолькі ж для масавых мерапрыемстваў, як і для машын. Да? И ходники як для людей. Машины могут объехать параллельными улицами, а сход люди можно провести именно в этом месте. Тогда что они имеют право провести именно в этом месте. Это вот про некую пропорционность. Недискриминация, это значит, что там в одном моменте людям дозволяют, значит, в іншим так само повинны дозволить. Не повинно быть некого подходу выборочного. Належная адміністрація – це якраз про цю зручну, зрозумілу, прозрыстую процедуру. І адказнасць адміністратыўнага органа – це значить, що коли нешта не так здарылася, то це адказ на тих, хто обов'язаний був ахоўваць. Да? Не адказаў перед усім вінаваты, а вінаваты тих, хто кепска ахоўваў, у першую чергу. А што, там, наприклад, нейкія былі немірныя намеры, про гэта павінны даказаць асобна, да? Што арганізатары мелі немірныя намеры. Це вот такі додатково серйозний блок. Вот мы назираем за мирными сходами, потому что в Беларуси есть великая проблема. Да? Есть проблема с тем, что закон про массовые мероприятия Республики Беларусь, он вот этим критериям не отповедает, да? Не отповедает этой практике. Да? У нас есть вельми складная норма про то, что, ну, это не я придумала, да? Есть шмат решений Комитета прав человека ААН супроти Беларуси, где конкретно признавали порушение права на мирные сходы. Апошний универсальный периодичный огляд Совета прав человека ААН особной рекомендации 98.11. Привести закон о массовых мероприятиях в отповедность с международными стандартами. Да, Беларусь в отказ сказала, что у нас все отповедает, да? Але, ці може этому отповедать, да? Только провести сход. По агульной практике сходы повинны быть поведомляльны. Тобто я захотела провести сход, я поведомила державный орган, как он меня аховывал, только для этого, и пошла провела, да? У нас же принцип заявный.
Это значит, что не меньше, чем за 15 дён человек повинен подать заявку, обязан прописать там место, мету, час проведения, маршрут, за які сродки забезпечені, місце праці, там що-небудь приймати, які міри, шмат усього. Подає заявку, а потім державний орган вирішає, там, дозволить чи не дозволить человеку. Местные пробежки, регулярность, день на родину, все что угодно может потратиться. Да? При желании можно страктовать абсолютно все. Люди пришли, поставили знижки под помник, это уже пикет не санкционованный. Да? Вот проблема вот этого визначения. Да? Плюс там великие проблемы этих адвольных адмовах. Плюс, коли человеку дозволили проведение массовых мероприятий, он повинен заключить договоры с милицией, с хуткой допомогою Зеленбудом заплатить вельми великі гроші, просто как реализовать своє конституційне право. Да? Тобто закон, правда, вельми кривий. Там, я в свій час там дослідувала і писала там, 12 серйозних пунктів, там, чим може бути порушення. Это я так от сходу зараз розповідаю. Ось, і для нас назирання за акціями – це така спроба кожен раз нагадати, что как бы, наш закон не вельми отповедает. Да? Есть заключение Венецианской комиссии Совета Европы, как раз на отповедность нашего закона международным стандартам, и там прописано, что все вельми кепсько, что все вельми кепсько використовується. Так? Ось, тому ми спробуємо робити це назирання, і ми їх організовуємо таким чином. Да? Тобто є спеціально розпрацьований моніторинг, да? Сумісно правоохоронними організаціями, всі анкети, які у вас є, і на опошній йде. І вона робиться таким чином, да? Тобто є три частки. Да? Перша частка запишена самих назиральників, да? Накольки назиральникам і СМІ у тим ліку дозволяють яким чином назирати, да, важно. Друга частка, як себе поводять самі організатори, то які там, не ведуть, організатори і удільники, які використовують лозунги, яка є символіка, ці ділотонні заклики, да? Ну, які такі речі. І опошня частка присвячена співпрацівникам міліції, ну і так само там є про хутку, блок про співпрацівників ДАІ особливо, тобто накольки співпрацівники міліції ефективно виконують свої функції, накольки це пропорційно. Так? Тобто натиральники, звичайно, виходять після попереднього інструктажа там, з такими анкетами, назирають, там є особливі функції, там є люди, які особливо комунікують з державними органами, з організаторами, да, співпрацівниками міліції з організаторами. Є люди, які там фотографують метово, є люди, які лічать кількість удільників, особливо хто записує виступи промову, краткі ніякі зміст. Да? Тобто ніякі такі особливі поділ функцій. Потім ми цю всю інформацію збираємо, опрацьовуємо її комп'ютерно і пишемо таку доску велику справоздачу, да, з якими основами, з описанням ходу подій, так само з рекомендаціями державного органу. Плюс зараз ми спробуємо більш активно працювати попередні і після з державними органами, тобто там ходити на прийоми, наприклад, державні органи і приносити відповідну справоздачу і казати, що от нам не подобається то і то, може подумайте, як щось виправити, да? Правда, ми не захочемо. Вот. Тому це вот такі досить велика комплексна праця, яка потребує, да, там підготовки попередньої, тобто є функція бути просто назиральником, можна виходити з поширеної групи і займатися плюс якими додатковими функціями, тобто де можливість реалізувати хто як хоче. Да? І зрозуміло, для цього тобто обов'язковою умовою, коли люди проводять такі тренінги, потрібно знайомитися з картою там, і готові прийняти принципи, да, про які я казала, принципи назирання. І після цього людей пускаємо. Да? Тобто виглядає це так, що ми обов'язково там, в попередніх листах, наприклад, вам писали, що можете принести здимок на документи, і ми можемо зробити вам посвідчення назиральника. Да? Вот, після цього, якщо человек отримує посвідчення назиральника, він може виходити в поле назирати. Да? Тобто у нас там є в полі, можна сидіти в штабі, там можна начальники функції виконувати, у нас це все предугледжено. І плюс там недавних пор ми ввели, що у нас назиральники зараз ходять в таких синіх камізельках, как было больше зауважено, да, и нас, правда, почали зауважать, и там, как бы, співробітники міліції досково там нейтрально реагуют стримано, там, а этих, мол, не кранайте, ну, а некоторых удельников это часом, конечно, раздражняет, что вы там записываете, что вы там лічите, статисти, там, і не завжди подобається, наприклад, лічба людей, коли ми лічимо, да, ми спробуємо максимально докладно, там, і по головах, і по різних технологіях лічити докладну кількість людей, там, в неких кропках, да. Вот. То же саме можна зробити, в принципі, математичним чином, коли брати кількість людей, удільників з пункту гледження співробітників міліції, взяти те, що написано на харті, скласти і поділити на 2, і буде реальна лічба. Как бы, можна таким методом. Ну, ми, звичайно, спробуємо ділити по головах, как було найбільш об'єктивна лічба, і як ми могли, насамперед, там, сказати, що ось там. А кожен раз наші назиральники навіть спеціально записували ось на толп людей в некій місці, потім на таким запам'ятним відео проглядали, лічили по головах, скільки там було людей. Вот. Сейчас, правда, проблема с тем, что співробітники міліції, большая их частка на массовом мероприятии хочет штатской вопросы. И тому как бы их залишить до кого до конца не зрозумело. Да? Есть некие правила для назиральников, так само зв'язано з тим, що ми максимально не блитаємося з натовпом удільником
і ўвогуле заўжды павінны знаходзіцца адасоблена і ад супрацоўнікаў міліцыі і ад удзельнікаў, да, займаць нейкія кропкі, да, людзі там назіраюць перад калонай, пасля калоны, з боку на нейкай адлегласці, каб з аднаго боку все бачыць, а з іншага боку вось не блытацца з натоўпам. Такая нейкая дадатковая функцыя апошніх часоў у нас пра тое, што, на жаль, нашы супрацоўнікі міліцыі, яны ж выйшлі папрацаваць, да, вось яны ідуць, назіраюць за грамадскім парадкам. Яны не могуць ісці потым дадому просто так. Ім абавязкова трэба кого-нибудь затрымаць. Інакш же сумна, там няма паказчыка, няма працы. І асобная, вот, напэўна, місія назіральнікаў, мне падаецца, у тым, каб паглядзець на налог удзельнікаў, адразу ацаніць, хто самы выпендрожны, хто можа не спадабацца супрацоўнікаў міліцыі, і потым спрабаваць не губляць этого чалавека там, ці групу асобу з полю зроку, і калі будзе адбывацца затрыманне, напрыклад, стаць сведкамі. Альбо часам сама прысутнасць назіральнікаў, яна ўжо там спыняе такіх дзеянняў. Да? Вот у нас была сітуацыя, калі падчас дзедоў апошніх супрацоўнікі міліцыі мэтава палівалі на людзей, у кого былі украінскія сцягі. І там першая сутычка была на выхадзе з Курапат, но там удзельнікі самі адбілі ад выезду супрацоўніка міліцыі в штатскі. Просто вот адбілі, да, в плане там іх стрымалі, там не аддалі. Гэтыя людзі там паспяхова сышлі, і мы просто паехалі за імі, сели в тралейбус, ехалі з імі, за імі ехалі двое супрацоўнікаў міліцыі, але потым нейкі момент зразумелі, што как бы пры нас в цэнтры горада не хочацца ўжо нікога там круціць эфектна, так? Ну і просто выйшлі как бы за кошт таго, што мы іх суправаджалі, там працяглы маршрут, напэўна, іх і не затрымалі. Хаця там бываюць іншыя гісторыі, там год таму чарнобыльскага шляха я ехала разам з людзьмі, але калі мы выйшлі все з тралейбуса, іх все равно затрымалі. Назіральнікаў, напрыклад, не кранулі, а самих удзельнікаў спакойна, зато я там зняла відэо на телефон, который набрала вельмі шмат праглядаў, да, з той, што зафіксавалі. І плюс у меня была магчымасць выступаць сведкай в суде, да? Это вельмі важна для людзей, потому што іх звычайна абвінавачваюць у чым, да? Што яны лаяліся матам, размахвалі рукамі і ажыццяўлялі непадпарадкаванне. Там я могу прийти и сказать, что нет, все было не так. Да, там, может быть, это не уплывает прямо на просто на решение, але что судді буде неприємно писати постанову, як мінімум, я думаю, це докладно. Да? Треба ж буде тлумачити, чому до моїх показань ставиться скептично. Це основний пункт. Ось. І тому как бы, я бачу зараз місію велику назіральників, виявити таких людей на толпі, вот таку міліцейську льовіку включити і поспробувати там посприяти, як їх, наприклад, не затримати. Якби дві апошні акції нам шанцевало в тому плані, що не треба було тренуватися за назиранням судовими посідженнями після наступний день, але, в принципі, теоретично це завжди можливо. І от про людей, яких можна визначити, там, наприклад, в цьому році всі звернули увагу на час Дня воїн, там двоє молодих людей були в балаклавах. Да, у нас балаклавы по закону заборонены, ну и, в принципе, спецпрацовникам милиции это не подобается, да, и, конечно, стали на их поливать. И в вынику их все ж таки затримали, я поняла, что просто двое молодых людей были неполнолетние и не хотели светиться, да, что их проблемы в школе будут цяжкими. Так само затримали был один мужчина с азербайджанским стягом, достатково экзотично на такой акции в Мінську, зрозуміло, його так само затримали. Да? Там, і плюс затримали молодого чоловіка, який вельми сперечався з спецпрацовниками милиции, там, коли все сходили от Магалора, спецпрацовники милиции вельми грубо потребовали, как все сняли себе любые предметы символики, там, сгорнули стяги, там, любые стужечки, значки, все постымали. І некоторые люди за ними сперечалися. І ось тих, хто найбільш агресивно реагував, вони потім їх там в транспорті за ними катались і затримували. Причому, ну, це така, мені подобається, що вони просто тренують в моменти затримання, да? Тому що це виглядає ефектно. Чоловік виходить з тролейбуса, с троллейбусом едет синий микроавтобус, несколько людей с портового телоскладу в штатской вопратке, подходит человек, худенько берет за руку, худенько уводит. Да? Сцена занимает 30 секунд. Да? Тобто виглядає ефектно, хутко, мало хто зауважує, і чоловік затриманий. Да? І все, і поїхав кудись. І, ну, це, правда, такі речі, яким, мені подається, така функція присутності, правда, важна, там, і фіксація. Да? Тому що, ось ми, наприклад, ведали про одно затримання докладно, тому що це при нас, воно вже з'являлося опошній раз, а потім там чоловіка визвали про 3 години, він розповідав, хто з ним був в раусі, кого ще затримали. Да? І ми так зрозуміли, проаналізували, там, за яким особливо не зірати. Ну, це такі функції, зв'язані з спортовим інтересом. Тому ось. І от, сходячи з усієї цієї, там, може бути, агульної складаної інформації, розумію, що там, може бути, тяжко одразу це все там, на слух прийняти, там, ми можемо дослати якийсь додатковий матеріал, там, тим, хто присутніх ще очно просто, що я можу просто забрати ваші здимки, зробити посвідчення назиральнику, запросити на інструктаж. У цьому році ми вже, как бы, в этом году организаторы Чорнобыльского шляха активно идут с нами на коммуникацию, то к нам дослали текст заявки на проведение. Там с 14 годин сбор до 16 годин, то к нам без митинга на Банкалори по звичайному маршруті, але зрозуміло, що рішення виконкому може бути любое непредказання. Да? Як минулий раз змінили, наприклад, час проведення, що вельми скоротило кількість удільників. Що буде в цьому году, не ведаю, тому що це неделю зрозуміло,
цяжка перанесці толькі калі на 8 раніцы, каб зусім ужо людзям зрабіць незручна. Таму паглядзім на адказ, і мы збіраемся назіраць, і хто хоча далучыцца, у вас ёсць такая магчымасць. Да? Людзей, які назіраюць онлайн, іх таксама будзе такая магчымасць, калі ім трэба будзе толькі адказаць на анкету на пытанні, даслаць нам свае здымкі, і таксама там прайсці невялічкую суразмову. Таму прыблізна гэта будзе выглядаць так. Добра, тады мы, напэўна, будзем на сёння завершаць наш трэнінг-семінар. Я думаю, што мы зараз адключым ужо онлайн-трансляцыю, і я адзінае, што нагадаю, што будзе дадатковая анкета для тых, хто хоча праглядзець, мы там павесім там на ютубе в каментарах, я думаю, зараз анкету, і можна будзе запомніць і паўдзельнічаць, там, а вы, хто захочаце, можаце прямо зараз таксама абмеркаваць удзел у назіральна-чыноўніцкім шляху. Так што дзякуй за ўвагу, было прыемна з вами яго правесці і спадзяюся да сустрэчы.